Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. З вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Мае сённяшнія суразмоўцы – гэта намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, юрыст Олег Агеев і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Адпаведна, гаварыць будзем пра журналістаў, журналістыку і тую сітуацыю, у якой апынуліся сёння журналісты і наша журналістыка. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Я прывяду просто невялікую статыстыку, якую ўзяў з сайта Беларускай асацыяцыі журналістаў. Яна, праўда, толькі 2020 годам, яшчэ свежыя звесткі не далучаныя, але тым не менш. Журналістаў у 2020 годзе затрымлівалі 480 разоў. 97 разоў журналісты адбывалі адміністрацыйны арышт. Пасля 9 жніўня да журналістаў 62 разы прымянялі фізычны гвалт. 15 крымінальных справаў і 10 чалавек да гэтага, 10 журналістаў да гэтага часу знаходзяцца за кратамі. Ну вот ужо вядома, што хутка да суда дойдзе справа Кацярыны Барысевіч, журналісткі Тутбай, магчыма, таксама і журналістаў Белсат. Ну вось у такой сітуацыі жывем, прычым у 21 годзе ўсё працягваецца ў тым жа самым ключы. Да вас, Олег, як да юрыста, найперш пытанне. Як вы як юрыст ўсё тое, што адбываецца з журналістамі, можаце апісаць? Ну, гэта, па-першае, гэта трэба прызнаць беспрэцэдэнтным ціскам за ўвесь час, пакуль наша арганізацыя ладзіць такія маніторынгі, нават падобных лічбаў не было ніколі. Нават у мінулыя гады, калі былі электаральныя кампаніі і пасля іх быў перыяд рэпрэсій, менавіта такой колькасці парушэння правоў журналістаў Беларуская асацыяцыя журналістаў не фіксавала. Па-другое, магу адзначыць, што паколькі адна з мэтаў дзень нашай арганізацыі гэта дапамога журналістам, у тым ліку прававая, магу сказаць, што дапамагчы журналісту, які быў затрыманы, які трапіў за краты, які быў прыцягнуты да суду, было вельмі складана, таму што пагаджуся з тымі калегамі, юрыстамі, якія азначаюць, што ў Беларусі зараз прававы дэфолт. І вось усе абавязкі дзяржавы по абароне правоў грамадзян, уладныя установы не ажыццяўляюць гэтых абавязкаў, і абараніць чалавека, абараніць яго правы зараз вельмі складана, амаль немагчыма. Паўлюк, а вось з пункту гледжання медыаэксперта, тое, што адбываецца, здавалася б, можа быць і сапраўды, такі час, рэпрэсіі і гэтак далей. Ці ёсць нешта такое адметнае, на ваш погляд? Чым адрозніваецца гэтая сітуацыя? Безумоўна, гэта адметная сітуацыя, бо неважна, якім медыябізнесам хтосьці займаецца, усе ведаюць, што яны пад ударам, у іх ёсць вялікая рызыка, нават калі яны займаюцца спортам, культурай ці нейкімі іншымі рэчамі. Для кагосьці это значыць уключэнне самацэнзуры і пачынаюць больш дакладна вычытваць і даведвацца, у якім з саюзаў пісьменнікаў хто састаіць, якую петыцыю хто са спартсменаў падпісваў, і гэта далей. Гэта адна справа, а з другого боку гэта сітуацыя, калі чалавека, якога накіроўваюць на палявую працу, журналіста, рэдакцыя не можа абараніць, і рэдакцыя ў гэтым распісваецца. Яна кажа, што або мы не можам цябе афіцыйна паслаць і шукаюць іншыя варыянты, або увогуле кажуць, што мы увогуле нікога не пасылаем, і ты ідзеш на сваю рызыку, і мы не ведаем, што з табой будзе. Мы пастараемся дапамагчы, але мы не ведаем, што з гэтым будзе. І гэта прыводзіць да працы з UGC, так званым контентам, які ствараюць юзеры, і ўжо у рэдакцыі ўзнікае неабходнасць не толькі займацца куріраваннем гэтага контента, але яшчэ і дакладна яго правяраць, бо ўжо былі прыклады, калі, ведаючы, што гэта стала выйсцем для медыябізнеса, сталі падкідваць спецыяльныя фейкі, каб падставіць рэдакцыі. І все гэта развіваецца ў такім вычварным накірунку, які не павінен існаваць, яго ўвогуле не павінна было быць. Олег, нягледзячы на тое, што мы кажам пра дэфолт права, ўсё ж такі, ёсць нейкае спадзяванне, вера, што законным шляхам
выконваючы пэўныя працэдуры, мы можам нешта, нечага дапамагчыся, неяк абараніцца і гэтак далей. От сёння ці ёсць нейкая працэдура, якая можа дапамагчы журналісту неяк так адстаяць свае правы? Працэдуры, безумоўна, ёсць. Трэба казаць аб іх эфектыўнасці. Безумоўна, нікуды не дзеліся ні суды, ні пракуратуры, ні вышэйшае кіраўніцтва органаў аховы, праваахоўных органаў. Але ж калі паглядзець эфектыўнасць, наколькі, калі відавочна, што парушаюцца правы журналістаў, наколькі гэтыя органы станавіліся на бок абароны правоў журналістаў, калі, напрыклад, ёсць спрэчка паміж тлумачэннямі, якія даюць супрацоўнікі АМАП, і тым, што кажа журналіст, той, што сцвярджаецца відэаздымкамі. Усе гэтыя органы, амаль кожную справу становяцца на бок міліцыянтаў, якія давалі тлумачэнні. І вось у гэтым бяспека менавіта ў гэтым. Органы ёсць, але ж іх эфектыўнасць па абароне правоў журналістаў, іншых дзеячаў грамадскага сектару, яна ніякая, яна амаль адсутнічае зараз. Дарэчы, сёння пачытаў такую інструкцыю, якую выклаў вельмі добры юрыст і адвакат Сергей Зікрацкі. Яна тычыцца ўсіх. Ён адразу так і піша, што калі вы думалі, што вас тое, што адбываецца ў краіне, не закране, то не спадзявайцеся, закране тым ці іншым бокам. І от ён дае парады. Першая парада про тое, што, от я цытую, вы маеце права атрымаць юрыдычную дапамогу адваката заўсёды і паўсюль. І таму ён раіць альбо першае мець загадзя дамову з адвакатам, альбо як толькі што-небудзь там у любым статусе, як толькі да цябе звяртаюцца там супрацоўнікі так званых праваахоўных органаў, адразу патрабаваць адваката, каб прадставілі, далі магчымасць звязацца, далі магчымасць да сваякоў звярнуцца, каб яны заключылі дамову з адвакатам. Правільная парада ці не, і наколькі яна працуе? Давайте раскладзем яе на два пункты. Па-першае, безумоўна, кожны мае права на юрыдычную дапамогу, цалкам згодны з калегай, што у любым выпадку, калі ёсць адчуванне, што твои правы парушаюцца і чалавек хоча сабе дадаткова абараніць, безумоўна, ён мае права заяўляць, каб у справе, у тых ці іншых дзеяннях удзельнічаў яго адвакат. А вось папярэдняя дамова, я ведаю шмат журналістаў, якія рыхтаваліся да электаральнай кампаніі, безумоўна, гэта не першы перыяд у нашай краіне, калі пасля выбараў адбываецца палітычна матываваны пераслед вялікіх шэрагаў людзей. Але ж амаль усе, хто меў такія папярэднія дамовы, яны не смаглі дабіцца таго, каб адвакат трапіў да іх, напрыклад, у міліцэйскі пастарунак пад час затрымання. Мы бачылі справу прэс-клуба, калі адвакаты спрабавалі, і нават на відэа жа гэта вельмі бачна, калі мы бачылі, як адвакат спрабаваў трапіць на вобшук для таго, каб прыняць удзел. Самае смешнае, той же самы Сергей Зікрацкі. Заметьте, не я это сказал. І мы бачылі, што ёсць перашкоды і магчымасць атрымаць юрыдычную дапамогу гэтымі ж самымі следчымі органамі аховы правапарадку, яна не гарантуецца. Таму дамова ў кішэні не дае 100% гарантыі таго, што адвакат будзе ўдзельнічаць, калі твае правы парушаюцца. Але ж гэта не сведчыць аб тым, што гэта не трэба рабіць. Я хутчэй кажу пра рызыкі, з якімі хутчэй за ўсё сутыкнецца той, хто будзе патрабаваць сабе адваката проста не будуць выклікаць па яго патрабаванням. Паўлюк, вы ведаеце гэтыя сітуацыі, вот журналіст, ён працуе на мерапрыемстве нядзельным, і яго як журналіста затрымліваюць, прывозяць у РУС, у яго ёсць дамова з адвакатам. Як адбываецца працэс? Я аднойчы стаяў, калі маю калегу затрымалі, і яна знаходзілася, як і іншыя, у РАУС, і прыязджалі некалькі адвакатаў, і яны спрабавалі дабіцца, каб іх кліента, прынамсі, далі дайсці і аказаць дапамогу. Я бы сказаў, што тут у адваката, канешне, няма выканання таго, што прадугледжана законам, што яны мусяць трапіць да кліента і аказваць дапамогу, але, прынамсі, адвакату
часам даюць тую інфармацыю, якую не можа атрымаць нейкая пабочная асоба. Прыкладна як сваякам. То бок тут уключаецца такі фактар, што сваякі і адвакаты часам могуць атрымаць інфармацыю, ці сапраўды тут знаходіцца чалавек. Это не 100%, але ў прынцыпе гэты фактар ёсць. Ну і важны фактар, калі пра цябе нешта запытваюцца, да цябе пэўным чынам ставяцца, это я ведаю і па той бок барыкады, бо я быў затрыманы і ведаю, што як это працуе. Другі бок, калі ўжо дайшло да стадыі не пастарунка, а ўжо ізалятара часовага ўтрымання там ці следчага ізалятара, то наяўнасць адваката это магчымасць сустрэчаў і магчымасць атрымаць нейкую інфармацыю з волі і перадаць інфармацыю на волю. Это акрамя прававой дапамогі. І часам это даволі важны фактар, бо вось толькі пры канцы мінулага тыдня аказалася, што людзі атрымалі паштоўкі з Новым годам, якія ім былі адпраўлены натуральна перад Новым годам. То бок звяртайце ўвагу, як доўга людзей трымалі ў інфармацыйным вакууме. Я не кажу, што да ўсіх да іх дайшоў адвакатах і так далей, але да кагосьці дайшоў. І гэта таксама дае пэўную такую адчуванне глебы, што ты знаходзішся не адзін на адзін з гэтай сістэмай, а што ёсць людзі, якія, прынамсі, цёпла да цябе ставяцца, прынамсі. Да самай актуальнай, самай балючай тэмы гэта крымінальныя справы супраць журналістаў і калі браць канкрэтна крымінальная справа і сітуацыя з журналісткай Тутбай Кацярынай Барысевіч, якая пісала артыкул пра Романа Бондаренко, дакладней пра яго стан нібыта алкагольнага ап'янення, на якім настойвалі праваахоўныя органы, і сітуацыя з журналістамі Белсат, якія вялі стрым ад плошчы Пераменаў. І зараз крымінальныя справы. Як медыаэксперт, як журналіст, як вы ацэньваеце ўвогуле гэтую сітуацыю? Я не прававы, конечно, каментарый могу даць. Прававы каментарый мы попросім у Олега, але, па-першае, важен сам па сабе прынцып журналіста нельга пераследаваць за словы, якія ён сказаў у крымінальным плане. Калі ўжо ўзнікаюць сітуацыі паклёпа там ці штосьці іншае, то з гэтым трэба разбірацца асобна. Але тут у нас пытанне не пра паклёп. То, што кажуць пра сітуацыю з журналісткай Тутбай, то тыя факты, якія там паведамлены, быццам бы выклікалі нейкую кепскую сітуацыю для нацыянальнай бяспекі, бо яны супярэчылі тым фактам, якія паведаміла дзяржава. Гэта увогуле не сітуацыя нейкага паклёпа, журналіст кажа факт. А калі дзяржава кажа хлусню, то ці прадстаўнікі дзяржавы кажуць хлусню, то за што наказваць дзяржаву? Трэба наказваць тых, хто хлусіць. Не, чакайце, так да, калі браць асноўны прынцып журналістыкі тры крыніцы. Так, але тут пытанне нават не ў тым, ці крыніцы, ці не крыніцы, там з гэтым усім можна разбірацца, але тут увогуле было абвінавачванне ў тым, што факты, якія паведамлены, яны былі кепскія для грамадскай бяспекі. Але гэта былі факты. І гэта былі факты, якія, напэўна, не трэба разглядаць з пункту гледжання грамадскай бяспекі, бо гаворка ідзе пра тое, што было насамрэч. І калі ужо сапраўдная сітуацыя з'яўляецца небяспечнай для грамадскай бяспекі, веданне яе, то ўжо трэба думаць, хто ацэньвае грамадскую бяспеку і ці гэта з пункту гледжання грамадства, ці з пункту гледжання палітыкаў, якія змагаюцца за ўладу, то это зусім іншая рэч. Калі ж казаць пра сітуацыю з журналістамі Белсата, то іх статус, канешне, не прызнаваўся ў Беларусі, бо яны не акрэдытаваны пры міністэрстве замежных спраў. Зрэшты, зараз заходнія журналісты ўвогуле ніхто не акрэдытаваны стала пры міністэрстве замежных спраў, і таму іх статус не прызнаецца. І тут ужо даволі складаная сітуацыя сама па сабе. Зараз усе заходнія журналісты сталі фактычна ў шынялі Белсата. Але тут абвінавачанне зноў-такі ідзе ў тым, што тое, што яны паказвалі, і тое, што яны казалі, гэта ўплывала на пратэсты, і гэта зноў-такі супярэчыла быццам бы грамадскай бяспецы. Вось гэта ўжо ёсць пытанне, у якім, можа быць, і ёсць сэнс разбірацца само па сабе.
я не аналізаваў тыя словы, якія там гучалі в эфіры, і я не юрыст, каб ацэньваць гэта, але я бачу, што увогуле стаіць пытанне пра тое, што нельга асвятляць пратэсты. І калі стаіць пытанне менавіта такім чынам, то гэта супярэчыць свабодзе слова дакладна, і калі гэта так, то я не бачу рацыі з боку прадстаўнікоў дзяржавы, якія спрабуюць гэта даказваць. Олег, ну вот зараз, может быть, с правовой и юридичного пункту гледжання, вот вся гэтая ситуация. Значит, тут все зразумела, что калі правоохоўныя органы даюць медычную інфармацыю пра стан здароўя чалавека, то гэта не распаўсюд нейкіх вот звестак без дазволу сваякоў, а калі гэта робіць журналіст, то это ўжо распаўсюджвае. Ну тут же ж гэта зразумела ўсё, для каго закона, для каго вот все астатняе. Але тут важна, што это былі супярэчлівыя факты. Так. Да, але вот сама ситуация. Ну, давайте пачнем з таго, што мы маем на сённяшні час. Па-першае, толькі афіцыйныя, заявы афіцыйных органаў, каб рабіць нейкія высновы з таго, у чым іх вінаваціць. На жаль, адвакаты па абедзвюм справам, яны даюць падпіску аб неразгалошванні, і бок абароны мы не чуем. Па-другое, па абедзвюм справам журналісткі ўжо усе тры прызнаныя палітвязнямі. Праваабарончая супольнасць Беларусі ўжо лічыць іх пераслед палітычна матываваным і звязаным, і звязвае гэтыя крымінальныя справы з тым, што яны рэалізоўвалі сваё права на распаўсюд інфармацыі і права на свабоду меркаванняў. Гэта ўжо тое, што ёсць на сённяшні дзень. З тых афіцыйных крыніц, што мы ведаем, вельмі шмат пытанняў узнікае і ў плане юрыдычнай кваліфікацыі ў адпаведнасці з нашым крымінальным кодэксам. Па-першае, справа аб разгалошванні таямніцы, гэты артыкул крымінальнага кодекса, ён бароніць не грамадскі парадак. Яна знаходзіцца ў тым раздзеле крымінальнага кодекса, які бароніць асобу. І вось менавіта правы асобы тут нам не паказаны, якія парушылі. Гэта не артыкул пра грамадскую бяспеку, гэта пра таямніцу асабістага жыцця канкрэтнай асобы. З тых заяваў, якія мы бачылі сваякоў Бандарэнка, бачна, што яны не маюць ніякіх заўваг да працы журналіста і да гэтага доктара. Што датычыцца справы Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Безумоўна, гэта быў наўпроставы эфір. Цалкам згодны з Паўлюком, што тут можна было неяк разважаць наконт таго, ці адпавядае рэчаіснасці распаўсюджаная інфармацыя ці не. Але гэта быў наўпроставы эфір, і ўсё тое, што транслявалі гэтыя журналісткі, гэта насамрэч адбывалася. І за распаўсюд праўдзівай інфармацыі караць журналіста, вось пагаджуся з тымі ацэнкамі, якія даюць праваабаронцы, што гэта трэба лічыць палітычна матываваным пераследам. Маем рэалізацыю права на распаўсюд інфармацыі, прычым распаўсюд праўдзівай інфармацыі, той інфармацыі, якая сапраўды адбывалася, і пакаранне за гэта. Гэта трапляе пад вызначэнне палітычна матываванага пераследа. Як юрыст, чаго вы чакаеце ад суда? Ну, шмат маіх калегаў мяне вінаваціць у тым, што я аптыміст, і я заўжды спадзяюся, што можа вось столькі спраў прайшлі праз беларускія суды, і суды паказалі, на чый бок яны становяцца, калі няма ніякіх абставінаў для прыцягнення да адказнасці. Але ж я кожны раз спадзяюся, што вось можа ў гэтым кейсе суд сапраўды пакажа, што ён суд, будзе адкрыты галосны судебны працэс, і ўсе жадаючыя смогуць нават у зале прысутнічаць і смогуць самі зрабіць свае высновы. Ці сапраўды гэта было злачынства, ці гэта просто пакаранне за працу журналіста. Я ўсё ж такі кожны раз спадзяюся, што журналісты выйдуць па выніках суда на свабоду, але ж магчыма, гэтым самым даю чарговы раз маіх калегаў вінаваціць мяне ў излишнім аптымізму. Да, это про пессимистов кажет, что пессимист – это добрый информованный оптимист. У неинформованности вас не обвинуватишь, тому вот нават не ведаю. Паўлюк, а ваши чаканні ад суда? Ну, па-першае, хацелось бы, каб калегі былі на свабодзе. Ну, это безумоўна. Хацелось бы, каб знікла палітычная кан'юнктура, якая прымушае
беларускую дзяржаву пераследаваць журналістаў. Але я не магу сказаць, што я магу прагназаваць, што так яно будзе. Але разам з тым мы бачылі, як Александр Лукашенко прыходзіў у СІЗА КДБ і раптам выпускалі нейкіх людзей. Я не кажу, што яны трапілі на свабоду, бо іх справы не былі закончаныя. Але яны, прынамсі, выйшлі з СІЗА КДБ. Часам адбываюцца нечаканыя рэчы, якія цяжка патлумачыць, калі раптам прызнаецца, што чалавек быў ні ў чым не вінаваты, на тых жа самых падставах, як у суседнім судзе прызнаецца, што людзі былі вінаватыя. Часам справа адпраўляецца на нейкае дарасследаванне і гэтак далей. Мы можам чакаць, мы можам нейкім чынам прыцягваць увагу да гэтых працэсаў і казаць нашу пазіцыю, ну, кожны сваю, натуральна, ці там, хто выступае ад імя ад арганізацый пэўных, можа казаць ад імя гэтых арганізацый, што мы лічым, што журналісты мусяць быць на свабодзе. Таксама, як і іншыя палітзняволеныя. Але разам з тым, ну, гэта не значыць, што мы аптымісты ці песімісты, мы проста знаходзімся ў гэтым працэсе, мы не можам з яго вырвацца, і таму хутчэй мы можам спрыяць па магчымасці таму, каб быў лепшы сыход з гэтай сітуацыі. Олег, мне вот цікава, мы больш гаворым пра тое, што адбываецца ў Мінску, але ведаем пра тое, што вялікі ціск і ў рэгіёнах, ператрусы, затрыманні. Можна параўнаць, вот, як сітуацыя ў рэгіёнах, чым яна адрозніваецца ад мінскіх сітуацый? Бо кажуць, што там усе адзін аднаго ведаюць і гэтак далей, можа быць, больш мякчэй, ці наадварот? Ну, рэгіёну рознь. Трэба адзначыць, што вось так дзеліць мінскія рэгіёны, кожны з рэгіёнаў мае свае ўласныя асаблівасці. І калі казаць пра рэгіёны, то мы наблюдалі як мінімум 2 справы ў Віцебску, калі ў дачыненні да журналістаў суд нават выбачаўся за дзеянні супрацоўнікаў міліцыі і спыняў справы аб пераследу журналістаў. Калі казаць пра малыя гарады, райцэнтры, дзе, магчыма, сапраўды адзін аднаго ведаюць жыхары і журналісты, можа, і асабіста знаёмыя з міліцыянтамі, якія служаць у органах унутраных спраў. Таксама я вось не бачу такой ось аднолькавай карціны. Ёсць малыя гарады, дзе, магчыма, асабіста для мяне незразумелая жорсткасць, навошта ўжываць у дачыненні да журналістаў, напрыклад, у Ганцевічах пры затрыманні і там спрабаваць іх збіваць. А недзе мы бачым у некаторых рэгіёнах сапраўды, як змянялася стаўленне да журналістаў. Дарэчы, вось у Гродна журналіст казаў падчас апытання пасля таго, як ён выйшаў на свабоду, што яму ўвесь час давалі працаваць, але проста аднойчы адбылося, калі асабіста яго пабачылі, і вось проста непрапарцыйны гвалт нават у параўнанні з іншымі удзельнікамі гэтага мерапрыемства. Таму шмат дзе уплывае чалавечы фактар. І што ў галаве ў людзей, якія зараз адчуваюць беспакаранасць, яны могуць проста прайсці міма журналіста, зрабіць выгляд, што яны не заўважылі на мерапрыемстве. А могуць наадварот, як мы бачылі, амаль у упор страляць гумавымі кулямі журналісту нашай Нівы. Складана сказаць. Хутчэй за ўсё, паколькі шмат зараз людзей уцягнута ў гэты працэс, усё хутчэй за ўсё залежыць ад чалавечага фактара. Паўлюк, мяне вельмі ўразіла, калі вось пасля затрымання Максіма Знака адвакацкая супольнасць, яна, вось, можна сказаць, уся аб'ядналася, ну, уся, не ўся, но большасць. Не большасць нават? Не большасць, але былі знакавыя асобы, якія ёсць аўтарытэтнымі для адвакацкай супольнасці, для юрыдычнай супольнасці, якія выступілі. Але нельга сказаць, што это была большасць, бо насамрэч адвакатаў значна болей, чым тыя, хто падпісаліся, а тым больш тыя, хто прыйшлі на судовы працэс. Ну, у любым выпадку была такая нейкая кансалідацыя, і я зараз пра кансалідацыю ў журналісцкай супольнасці. Ці адбылася яна? Да, вот мы неяк так раней былі, вот ты дзяржаўны, ты не дзяржаўны, мы тут нібыта как бы па розныя бакі, але робім там агульную справу журналістыку, хто там з якімі нейкімі нюансамі, але гэта ўжо, можна сказаць, дробязі. Зараз, калі, ну вот,
прыгадаць тыя словы Зікрацкага, што закране ў прынцыпе кожнага, а в журналістыцы так асабліва. От кансалідацыя нейкая адбылася ці не? Ці не адбылося нешта іншае? Гэта больш складаны працэс. Зноў-такі, мы можам казаць, што вот я асабіста заўсёды супраць дзялення журналістаў на дзяржаўных і недзяржаўных. Мне здаецца, ёсць журналісты і не журналісты проста, у незалежнасці ад таго, дзе яны працуюць. Хаця, канешне, праца ў сённяшніх умовах на беларускую дзяржаву гэта вялікае выпрабаванне для захавання прынцыпаў журналістыкі і вольнасці выказванняў для чалавека. Але разам з тым я не магу сказаць, што там такіх людзей не засталося, якія застаюцца журналістамі. Іншае пытанне, што яны вельмі рэдка падымаюць зараз голас у падтрымку кагосьці. Але можна сказаць, што у жніўні сярод, у тым ліку і дзяржаўных журналістаў было даволі шмат тых, хто падпісаліся пад петыцыямі, звярталіся да міністра інфармацыі. Ну, яны бачылі такія метады барацьбы, якія яны бачылі, спрабуючы адстаяць свае правы і абараніць сваіх калег. Это адзін бок. Другі бок справы, зараз узніклі такія не журналісты, а прапагандысты, якія працуюць кілерамі супраць журналістаў, якія апраўдваюць рэпрэсіі да журналістаў. І яны даволі жорстка выказваюцца, і ім даюць такую магчымасць. І супраць іх ніякія стандарты і этычныя кодексы, якія ёсць і ў беларускай асацыяцыі журналістаў, і ў саюзе беларускіх журналістаў таксама ёсць этычныя кодексы, яны не дазваляюць такім чынам паступаць, але разам з тым такіх праблемаў, такіх пытанняў перад гэтымі журналістамі не ставяць. І гэта таксама ёсць. Што ж казаць пра тых журналістаў, якія могуць ўсё ж такі дазволіць сабе мець сваю пазіцыю і абараняць сваіх калег, то я не бачу, каб яны былі не кансалідаванымі. Іншае пытанне, што у кагосьці, можа быць, апусціліся рукі, што так шмат працэсаў, так шмат справаў, што складана кожны раз падымаць свой голас. Я магу толькі дадаць, згодны з Паўлюком, і вось асабіста я магу параўнаць салідарнасць адвакацкую і салідарнасць у медыасектары. І яны непараўнальныя. Салідарнасць, якая ёсць у медыасектары, і ўзаемадапамога, якая ёсць з розных бакоў ад калегаў дачынення да журналістаў, якія трапілі ў складаную сітуацыю, яна заўсёды была непараўнальна больш, чым у адвакацкім сектары. Калі казаць пра тое, што адбываецца, то мы бачым шэраг заяваў унутры беларускай медыасупольнасці, дзе сапраўды шмат арганізацый медыасупольнасці, рэдакцый далучаліся да патрабавання вызвалення журналістаў. І паколькі па сферы прафесійнай дзейнасці, амаль уся мая лента гэта апошнім часам хутчэй за ўсё журналісты, я увогуле не бачыў, я не гляджу, не адсочваю контент дзяржаўных сродкаў прапаганды, але ж я не ў водным СМІ нават не бачыў, каб хтосьці паставіў па сумнеў, што гэта палітычна матываваны пераслед калегаў журналістаў, і увогуле выказваюцца толькі падтрымка, салідарнасць, і шмат хто звяртаецца да бажу, каб даведацца, чым дапамагчы калегам, якія трапілі ў гэтае становішча. Таму вось падкрэслю, што журналісцкая салідарнасць гэта вельмі адчувальна. На маёй пазіцыі намесніка старшыні БАЖ я з гэтым працую, я гэта бачу, і яна ёсць, і дзякуй Богу. Міжнародная салідарнасць, міжнародная дапамога, наколькі я разумею, што я ведаю, што яна вялікая, але наколькі яна ўплывае на сітуацыю? Складана казаць. Гэта таксама адна з маіх любімых тэмаў. Трэба не кідаць у адзін кожык міжнароднай дапамогі тое, што мы можам тут падзяляць на рэакцыю міждзяржаўных устаноў, напрыклад, АБСЕ, ААН. Мы можам казаць пра недзяржаўныя, у тым ліку міжнародныя установы, напрыклад, артыкль 19, Еўрапейская федэрацыя журналістаў, Міжнародная федэрацыя журналістаў. І ўсе гэтыя органы, яны зараз выказваюць
у якія ўваходзяць дзяржавы, яны выказваюць такую занепакойлівасць, але ж мы бачым у рамках АБСЕ у даклад пра маскоўскі механізме цэлы раздзел праблем журналістаў прысвечаны і рэкамендацыі менавіта да журналістаў і свабоды слова сфармуляваны ў рамках АБСЕ. Мы бачым, што на ўзроўні ААН неаднойчы Беларусь ужо абмяркоўвалася і ў Радзе бяспекі ААН такі орган, і на Генеральнай асамблеі гучыць гэтае пытанне. Калі казаць пра недзяржаўныя замежныя установы, яны таксама падтрымліваюць, калі паглядзець іх заявы, яны нават быстрэй, чым Забаш, выносяць, напрыклад, патрабаванне аб вызваленні супрацоўнікаў прэс-клуба, і яны таксама аператыўна рэагуюць. Я зараз кажу пра рэпарцёры без межаў. Яны вельмі часта рэагуюць у падтрымку затрыманых калегаў у Беларусі. Паўлюк, але от зразумела, што ўлада не хоча дамагчыся дакладней, каб менш праўды, менш таго, што адбываецца ў краіне, адлюстроўвалася ў сродках масавай інфармацыі, трапляла да людзей, распаўсюджвалася. Але ж не толькі журналісты гэтым займаюцца. Хапае блогераў, хапае проста чалавека, які праходзіць побач з тэлефонам. Ну, я бы сфармуляваў крышачку інакш. Дзяржава не то чтобы з праўдай змагаецца, яна хоча кантраляваць і даваць той набор фактаў, які яна хоча даваць. Але нават калі змяніць так атрымаецца. Вы казалі пра тое, што хапае блогераў, іх сапраўды схапілі яшчэ да жніўня. Амаль усе відэаблогеры трапіліся за краты яшчэ да 9 жніўня, такія буйныя відэаблогеры, хтосьці мусіў з'ехаць. І адзінкі засталіся ў Беларусі, якія з адкрытым тварам, Марат Мінскі, напрыклад, там яшчэ хтосьці, хто яшчэ выступаюць і нешта кажуць. Я не кажу, што я падзяляю іх пазіцыю. Блогеры даволі часта, і яны мусяць такімі быць, яны не журналісты, і яны могуць выказвацца вельмі хайпова часам, але разам з тым наша дзяржава іх схапіла першымі, нават раней за журналістаў. Добра, але засталіся шэраговыя беларусы з тэлефонамі і тэлеграм-каналы. Атрымаецца ўзяць пад кантроль, калі ёсць тэлефон, як раней камера ў руках. Тут узнікла такая парадаксальная сітуацыя. З аднаго боку, калі б у нас былі традыцыйныя медыа, то дзяржава сапраўды магла бы у савецкім такім сэнсе абмежаваць распаўсюд інфармацыі кухоннымі размовамі. Але, хаця яны таксама вельмі хутка даносілі інфармацыю, напрыклад, мая сям'я пра то, што адбылося ў Чарнобылі, даведалася даволі хутка, не слухаючы замежныя хвалі. То бок, у гэты момант мы не слухалі, але мы даведаліся прыкладна ў той жа момант, як это было паведамлена, бо это была інфармацыя, якая тычылася жыцця, і все людзі пачалі яе абмяркоўваць. Хаця афіцыйна амаль тыдзень савецкая дзяржава хавала гэтую інфармацыю і потым яшчэ доўга хлусіла. Это раз. Другі момант. Вы сапраўды кажаце пра сённяшнюю немагчымасць кантраляваць усе каналы камунікацыі, то, што кожны, хто мае смартфон, ён робіцца адразу і распаўсюднікам інфармацыі, здымае відэа, хай не прафесійна, але это відэа мы можам выкарыстаць як журналісты. І без нас яны могуць это распаўсюджваць праз тэлеграм-каналы. Але тут ужо ўзнікае яшчэ адзін фактар, калі традыцыйныя медыа і рэдакцыі проста па прафесійнаму абавязку правяраюць інфармацыю і даюць яе стрымана, за выключэннем пэўных хайповых праектаў, то блогеры часцей за ўсё даюць іх менавіта хайпова, і калі браць тых людзей, якія фактычна толькі хайпуюць, распаўсюджваючы забавныя кадры, як, допустим, хтосьці ўцёк ад амапаўцаў ці штосьці падобнае, яны ўвогуле не абавязаны правяраць інфармацыю. І такого кшталту распаўсюд інфармацыі, ён яшчэ больш цікава заводзіць людзей, бо ён падаецца эмацыйна, ён падаецца цікава, і людзі хочуць паўтарыць тое, што яны ўбачылі, хаця гэта быў, напэўна, то, што мы бачым, это цяжка паўтарыць, але людзям хочацца это паўтарыць. І таму дзяржава, абмежаваўшы магчымасці распаўсюду інфармацыі для традыцыйных медыа, трапляе ў лавушку то, што людзі самі больш цікава і менш арганізавана гэта распаўсюджваюць самі. Ну што ж,
Вось такая сітуацыя. У такой сітуацыі жывуць і працуюць журналісты і СМІ. Тым не менш, руки не опускаем, і просто хотелось б нагадаць, што на дадзены момант за кратамі застаюцца журналісты Катерина Андреева, Дар'я Чульцова, Катерина Борисевич, Юлия Слуцкая, Алла Шарко, Сергей Альшевский, Петр Слуцкий, Ксения Луцкина, Андрей Александров, Александр Микруков. Вся журналістская супольнасць, ну, прынамсі, незалежныя журналісты, я думаю, што і немалая частка і, так бы мовіць, дзяржаўных журналістаў, яны не хочуць, каб гэтыя людзі працягвалі заставацца за кратамі, а журналісты за сумленнае выкананне сваіх абавязкаў траплялі за краты. Таму мы далучаемся да патрабаванняў аб іх тэрміновым вызваленні. Дзякуй вялікі. Олег Агеев, Паўлюк Быкоўскі. Слухайце і глядзіце нас. Дякую. Бывайце здаровыя.